Беларускае слова «ажыны» перакладаецца на рускую мову як ежевіка. Неабходна адзначыць, што назва гэтых ягад у беларускай мове мае граматычную катэгорыю множнага ліку, у адрозненні ад рускай мовы, дзе назоўнік ежевіка адзіночнага ліку. Гэта паўхмызняковая расліна з роду маліны, сямейства ружова-кветкавых, шырока распаўсюджана ў Беларусі. Слова «ажыны» ў беларускай мове звязваюць з назвай жывёлы – вожык. Гэта тлумачыцца тым, што кусты гэтай расліны вельмі калючыя, як іголкі ў вожыка. Назва ягады часта звязваецца з яе калючым характарам. У народзе яе часта называюць чорная маліна або шызая маліна па колеры пладоў. Ягады расліны багатыя на цукар, вітаміны, карацін, таміды. Расліна расце па берагах рэк і азёр, на заліўных лугах і палях, у хмызняках, утварае густыя непраходныя зараснікі. Таксама ажыны вырошчваюць і садаводы-аматары. Цвіце ў чэрвені-ліпені. Ягады выспяваюць у жніўні. Такім чынам, слова «ажыны» – гэта метафарычная назва, якая ўказвае на калючасць, падобную да вожыка. Шануйце беларускую мову!